Добры дзень. Традыцыйна мастацтва Беларусі 20 стагоддзя прадстаўлена імёнамі савецкіх мастакоў, якія вучыліся ў Мінску, Пецярбургу, Маскве. Гэта так званы сацыялістычны рэалізм, які не вытрымаў часу, не спрыяў раскрыццю таленту тагачасных мастакоў. Але ў нашым краі існавала іншае мастацтва, не савецкае, якое не проста стала неад'емнай часткай усёй нашай культуры, але праявіла сябе як стваральніца нацыянальнай беларускай традыцыі, якой мы сёння так ганарымся. Пётр Сергеевич, Язэп Драздовіч, Міхась Сеўрук. Сёння мы раскажам пра гэтых творцаў, якія належаць да гэтак званай віленскай мастацкай школы. Без гэтай школы нельга ўявіць мастацтва Беларусі 20 стагоддзя. Прыход падзвіжнікаў і рэформа Пецярбургскай акадэміі мастацтваў зрабілі яе прыцягальнай для таленавітай моладзі. Адчыняюцца прыватныя школы малявання ў Віцебску, Мінску. Пра феномен Віцебска цяпер ведае амаль кожны беларус, хто больш-менш цікавіцца мастацкім жыццём нашай краіны. У Віцебску жылі і працавалі вядомыя лідары авангардызму, стваральнікі новай школы заходняга мастацтва – Малевіч, Шагал, Стрэмінскі. З узмацненнем савецкай ідэалогіі мастацтва БССР да пачатку Другой сусветнай вайны пачало набываць яскравую палітычную афарбоўку. Тым не менш, грамадскасць адзначыла вялікі рост беларускага мастацтва. У выніку савецка-польскай вайны 20-х гадоў заходняя частка Беларусі апынулася ў складзе Польшы. Сотні беларускіх мастакоў выправіліся па веды ў Львоў, Прагу, Кракаў, Берлін і нават Парыж. А вось заходняй Беларусі феномен, што туды з'ехалі мастакі-акадэмісты пецярбургскія, якія атрымлівалі медалі, якія былі знаныя в Пецярбурзе мастакі, такія як Мэтр, Жукоўскі. Вярнуліся Мар'ян Лялевіч, знаны архітэктар, вярнуўся Фердынанд Рушчыц, славуты піцерскі прафесар, вучань Куінджы. Яны павярталіся ў заходнюю Беларусь. І так выйшла, што міжваенны час цэнтрам захавання пецярбургскага кшталту, пецярбургскай манеры стала Вільня. Яна была в пэўным сэнсе коснай і анахранічнай для Кракава, Пазнані, пагатоў Лодзі, дзе панаваў шалёны авангард. У заходняй Беларусі пачалі свой творчы шлях Язэп Драздовіч, Пётр Сергеевич, Міхась Сеўрук. Як і ва ўсходняй Беларусі, тут таксама пачала развівацца нацыянальная беларуская традыцыя, якая, праўда, мела свае адметныя рысы. І хоць мастацтва гэта рэгіёна не аформілася ў адзіны стылістычны кірунак, беларускія творцы мелі магчымасць развіваць свой талент у рэчышчы здабыткаў заходняй цывілізацыі. Ці не самаю яскраваю у гэтым сэнсе стала творчасць Пётры Сергеевіча.
Ён прыехаў у Вільню, прыйшоў да Фердынанда Рушчыца, які ачоліў гэты мастацкі факультэт Віленскага універсітэта, і паказаў яму свае шкіцы, накіды, малюнкі. І тут яму, вось, я кажу, пашанцавала. А Фердынанд Рушчыц не толькі параіў яму паступаць, але і купіў яго пару акварэляў. Ну, як мы сёння разумеем, Рушчыцу яны патрэбны не былі. Но ён падтрымаў, заахвоціў так маладога, юнага Пётру, намякнуўшы яму, што з этого можна жыць. Пётр Сергеевич пражыў доўга і пакінуў па сабе велізарную спадчыну, больш за 600 твораў мастацтва. Як і ў кожнага мастака, у Сергеевіча ёсць твор, які вылучаецца з усяго, што было зроблена ім. З часам гэты твор становіцца своеасаблівай візітоўкай аўтара, які ўплывае на нашае агульнае стаўленне да ўсяго даробку мастака. У Сергеевіча такім творам з'яўляецца палатно шляхам жыцця. Гэты твор вылучаецца простай кампазіцыяй і музычнасцю. За гэтым усім прыхаваны таемны сэнс. Жанчына з дзіцём на руках кіруецца жоўта-вохрыстай дарогай, нязведаным шляхам. Побач ён, згорблены пад цяжкою лісёнкаю. Яны крочаць у цішы да далягляду, да чарговага павароту дарогі. Удалечыні узгоркі, лагчыны, выгнутае дрэва, хмарнае неба амаль не пакідае кволую надзею. Што мусілі пабачыць ягоныя героі за новым паваротам дарогі? Урэшце, што іх гоніць? Ён зблізіўся з беларускай інтэлігенцыяй у Вільні. Ён афармляў кніжкі танкаў, славутыя на этапах. Чаму ён застаўся менш вядомы ў Беларусі? Таму што ён не паддаўся на гаворы старшыні ЦК Панамарэнкі, барына такого, што, які казаў: «А, прыязджай да мяне ў Менск, я табе і касцёл адкрыю». Ну, як перадаваў Сергеевічу тую гутарку. Ён не паддаўся на ўгаворы пераехаць пасля вайны ў БССР, і ўсё ягонае жыццё звязана было з Вільні. Ну, атрымлівалася, што ён не мастак БССР. Ён заслужаны дзеяч быў мастацтва Літоўскай ССР. Пётр Сергеевич спрабаваў свае сілы ў манументальным жывапісу, рабіў абразы і роспісы для касцёлаў у мястэчках і вёсках па ўсёй Віленшчыны. Гэтая старонка ягонай біяграфіі даследавана найменш, таму я выбраўся ў вандроўку на Смаргоншчыну, дзе захаваліся роспісы, якія ствараў Сергеевич у 30-х гадах мінулага стагоддзя. З манументальнай спадчыны Пётра Сергеевіча захавалася не так шмат. Аднак сёе-тое яшчэ можна пабачыць прыкладам у Солах, у касцёле Маці Божай Ружанцовай, што на Смаргоншчыне. У сувязі з панаўленнем роспісаў Пятра Сергеевіча некаторыя ягоныя малюнкі страцілі свой аўтэнтычны выгляд і набылі пэўную грувасткасць. Спрэчным выглядае і багацце колераў, які выкарыстоўвалі маладыя мастакі-рэстаўратары. Тым не менш, на сёння гэта бадай адзіная святыня ў Беларусі, у якой найбольш поўна захаваліся роспісы Пётра Сергеевіча.
Побач са сцэнамі з Марыяй Сергеевіч намаляваў сюжэты пакутаў Хрыста. Мастацтвазнаўцы вылучаюць асаблівую рытмічную стрыманасць у рухах евангельскіх персанажаў. Малады Сергеевіч шукаў сваю мову тлумачэння евангельскіх падзеяў. Ён прымаў удзел у 40-е гады ў рэстаўрацыі чырвонага касцёла ў Менску і абразоў і роспісаў. Ён быў глыбока веруючы чалавек. Ён вельмі шмат працаваў на касцёлы. І ў Вільні, і на віленскім ваяводстве вельмі шмат засталося ягоных эскізаў, роспісаў, абразоў. Ён сябраваў з многімі ксяндзамі, пісаў іх партрэты. А вось у Жодзішках, у касцёле Святой Тройцы, Пётр Сергеевіч выканаў партрэты мясцовых жыхароў. Мастак паказаў сцэны з жыцця святога Пятра і ўчынкі міласэрнасці. Вось толькі ён адышоў ад звыклых іканаграфічных сімвалаў і схемаў. Героямі роспісаў сталі самыя збяднелыя вернікі парафіі. А то я гатоў 7 было, як ремонт був в костелі. Ну, що так льотали, поки тут. Мой брат тут допомагав, був у мене брат глухонямий, 17 року, так він тут допомагав, взявши були його на роботу. А це він тоді тут зложили люди, і він нарисував этот образ, «Бура на море». Пан Єсус успокаивайся, не спужалися, це всі апостоли. Жыццё верніка – гэта несупынная барацьба з грахом і выкананне хрысціянскіх запаветаў. Пётр Сергеевіч, які сам быў глыбокім вернікам, праз стварэнне блізкіх і зразумелых вобразаў імкнуўся данесці людзям ідэю валадарства Божага. Каго маляваў Сергеевіч? Ён проста выдумляў людзей. Это ён просто, а яна людей зазывал. Вот Чертовича, Ермака, Клеуца, Рикетя взявши. То две женщины тут были, при костеле работали. Одна Розалия звалась, а другая Стефания. Вот он там у Баковца их намалевал. Говорить, што нават там намаляваны сам Сергеевіч, які трымае гарлач вады і п'е. Нет, это Чертович Петр нарисован. Чертович Петр. Петр. А сам Петр Сергеевич намаляваў себе ці не? Не знаю, нема там. Я ж помню людей, это не, може, годов яких 15 як помер. Мясцовыя жыхары ўзгадваюць Сергеевіча маладым і вясёлым, добрым і сціплым. Ён пісаў жыхароў вёскі і дарыў партрэты на памяць. Это тут намаляваў Сергеевич 4 сюжеты. Да. Это вот Клевец или Ермака приглашают в дом подорожно. Так вот Чертович Петр пьет, а это Стефания ему дает пить. А сын его у Вильнюсе. И жена еще живет у Вильнюсе. И что жонка говорит, как приезжает? Ну, познаете его, я говорю, а что, цокаете непознам своего менеджа? Хлеба даете этому Ракете Михаилу, Чертович Петр, булку хлеба. Голодных накормить. Это был пастух, коровы пасти в Родишках. А это бы робил при костеле, звали это за крестьяном. А эта церковка тоже при костеле уборщицей робили. И тогда еще Розалия другая, там она лежит хворая, а это пришла отведывать ее. Ему понравились, и он ездил, выбирал. И где-то оказали вот в Ракете. Поехал на пасту и посадил ее на камни раз, и нарисовал, тогда пришел сюда. Вот мой тато все хвалил, сказал, вот это так маляр, сказал, вот так маляр. Чаго, пэўна, не было у Сергеевіча, дык гэта выпісанай класавай прыналежнасці на тварах, як пісаў Максім Танк у сваіх лістках календара.
Яшчэ адзін мастак, які не трапіў у абойму культавага мастацтва сацыялістычнага рэалізму, быў вечны вандроўнік і летуценнік Язэп Драздовіч. Разважая над маштабам таленту Язэпа Драздовіча, прыходзіш да высновы, што мастак нагадвае асобу эпохі Рэнесансу. Хто, як не Драздовіч, стаў адным з галоўных заснавальнікаў нацыянальнага гістарычнага жывапісу. Хто, як не Драздовіч, зарабіў з натуры замалёўкі помнікаў старажытнай архітэктуры ці не ўсёй заходняй Беларусі. Хто, як не Драздовіч, узбагаціў духоўна багатым светам узорыстыя маляваныя дываны. Зрэшты, хто, як не Драздовіч, аднойчы пачаў пільна ўглядацца ў неба, на якім адкрыў дзівосны, населены жыхарамі сусвет. Можна было б сказаць, што Драздовіч належаў да віленскай мастацкай школы. Аднак ягоная творчая індывідуальнасць дазваляе гаварыць пра Драздовіча як пра мастака, які знаходзіцца па-за ўсялякай школы або мастацкай плыні. Нешта яму ўвесь час пярэчыла. Напрыклад, рабіць там для касцёла нейкі абраз альбо панаўляць скульптуры і браць за гэта грошы. Ён лічыў, што это ягоны абавязак, як верніка, это яго такі вычын хрысціянскі. А з яго ўсе смяяліся. Ён мог, стаць палякам, стаць ілюстратарам польскіх кніг, мог афармляць польскія газеты, но ён этого не зрабіў. Так, ён мог застацца ў бальшавіцкай Беларусі і афармляць бальшавіцкія выданні камуністычныя, но это пярэчыла ягоным перакананням. Вучобу Язэп пачаў у Дзесненскай гімназіі. Магчыма, у гэтым двухпавярховым будынку, што захаваўся да нашых дзён. Нягледзячы на тое, што колькасць жыхароў былога цэнтру павета няўмольна скарачаецца, дзесненцы вельмі шануюць памяць аб Язэпе Драздовічу. Намеснік дырэктара мясцовага дзіцячага дома Алла Майсяёнак паказвае музей, у экспазіцыі якога знайшлося месца і слыннаму мастаку. Конечно, Язэп Драздович – самая трогательная фигура. Бывает, что вот у человека талантливого и не все получается в жизни, да? Работалось ли ему здесь? Находил ли он здесь вдохновение? Вдохновение он находил, я думаю, только здесь и именно здесь, потому что свидетельствует об этом цикл работ, который так и называется «Десненщина». Мы рвать его на части не собираемся. Глубочане считают его глубоко своим, Шарковщина тоже. А мы тоже. Нельга сказаць, што імя Язэпа Драздовіча невядомае беларусам. За апошнія дзесяцігоддзі ў гонар мастака было зладжана дзесяткі пленэраў. Яго імем названыя вуліцы ў Мінску, Воршы, Маладзечня, Глыбокім, Шаркаўшчыне. Пабачыў свет альбом «Манаграфія». Нарадзіўся Драздовіч у Пуньках. Ад былой сядзібы тут засталіся старыя ліпіны, падмуркавыя камяні ды яма з вадой, рэшткі студні, з якой брала воду некалі вялікая сям'я Драздовічаў. Непадалёк адсюль на ліплянскіх могілках і знайшоў свой апошні спачын Язэп Драздовіч. Ягоная маці пахавана ў Германавічах у суседняй Шаркаўшчыне. Абставіны яе смерці дагэтуль невядомыя. Ведама толькі, што помнік на яе магіле аздобіў з граніту сам Драздовіч. У Германавічах былая вясковая настаўніца Ада Райчонак стварыла выдатны музей мастацтва і этнаграфіі імя Язэпа Драздовіча. Музей займае некалькі пакояў у колішнім палацы Шырынаў. А диваны, настенники и картины збирали по людях. Люди были, что ведали Драздовича, так они казали, что вот Драздовича диван. Они, которые просто отдавали, у когось там 10 он валяўся, 10 на печи. Вот так. Вельми любил детей.
Наогул ён ідзе па сцежцы, а дзеці як заўважаць яго, дзе-небудзь яго высокую постаць па дарозе, і сразу беглі да яго, вось, беглі і крычалі: «Дядька Язэпадзе, дядька Язэпадзе». Тады ён садзіўся на прыдарожны камень, вось, раскладваў свае там маляванкі розныя, паказваў розныя казкі яму, дзецям расказваў. Маці яго наогул была свядомай беларускай, ведала многа прыказак, казак, і вось ад яе Язэп Драздовіч і атрымаў гэту беларускую свядомасць. Язэп Драздовіч у сваіх вандроўках наведаў амаль усю заходнюю Беларусь. Ён замалёўваў помнікі старажытнай архітэктуры, партрэты сялянаў, фіксаваў нават народны фальклор. Ягоны калега-мастак Пётр Сергеевич зваў Драздовіча ў Вільню, дзе той мог бы знайсці сабе сталую працу, з чаго і жыць. Аднак Драздовіч-летуценнік працягваў за бохан хлеба маляваць васкоўцам узорыстыя дываны-насценнікі. Яго называлі пералётнай птушкай. На адным месцы Драздовіч доўга знаходзіцца не мог. Прыйдзе пагасціць, раскажа пра свае задумы, пасля зноў вандроўку па Беларусі. И такой старичок появился, ну, смеялись с него, рисует, да и рисует. А он был серьезный человек, такой вдумчивый. Старичок такой в белом костюме, у Рогожевым ходил все время, раскрашивал по квартирам, ходил, ковры раскрашивал, разные такие цветы на стенках раскрашивал. У кого был материал, на чем красить. Пришла в этот дом, как увидела эти раскраски, прибежала домой и говорю: «Мамочка, дай что-нибудь, чтобы дядька мне бесплатно накрасить». Сказал: «Приноси мне материал, я тебе накрашу». А у нас ничего нету, одна солома. А у нас не было за что купить куска материала никакого. Может, мы даже и родственники, а мы друг друга не знаем. Вы что, Драздович? А тут Драздовичу много. Много здесь. А мы друг друга не знаем. Кто знает? И он вообще, этот Драздович, так на моего отца был очень крепко похож. Но мы друг друга не знаем. Родня мы или не родня, не знаем ничего. Чаму вот ён не затрымліваўся доўга на адным месцы? Ужо і здавалася, атрымаў неблагое месца ў Мінску. Можа, ён атрымаўся нейкіх іншых поглядаў на мастацтва. У чым вось ягоная такая як бы драма вечнага вандроўніка? Тут ёсць две важныя рэчы. Гэта хлеб і воля. Мастаку заўсёды цяжка здабываць сабе хлеб. Ну, это аб'ектыўная прычына. Ён не меў ні заможных бацькоў, ні заможных сваякоў, якія маглі б яго выправіць далей вучыцца альбо даць яму нейкі стартавы капітал. Адзінае, што ён мог, это недзе пайсці куды да сваякоў суседні хутар і працаваць на зямлі. Ніякіх іншых варыянтаў. І літаральна за хлеб ён змагаўся ўсё жыццё. І памёр ён, калі яму не падалі хлеба. Ён памёр ад голаду, в літаральным сэнсе. І ў ягоных дзённіках гэта пачуццё голаду вельмі часта згадваецца. Другое, гэта рэч можа быць суб'ектыўная. Это прага волі. Калі ў Менску усталявалася бальшавіцкая ўлада, яму стало душно. Ён быў глыбока веруючым чалавекам. І вельмі часта ён у сваіх дзённіках лістах згадвае пра Бога, пра Хрыста. І той лад, які запанаваў у Менску, колера хакі з гэтымі чырвонымі зоркамі, яму это было не па душы, ён не мог з гэтым змірыцца. І ён шукаў сабе волі. А ў Вільні в 30-е гады ён таксама не адчуваў сябе вольным, бо адчуваў паўсюль гэтыя рэпрэсіі польскія. Яму БССР яму не далі настаўнічаць. Пасля 44-го года яго пазбавілі фактычна з скарынкі хлеба. А што ён мог яшчэ як мастак? Ён ніколі не маляваў партрэты ні Сталіных, ні Пілсудскіх, і ніколі б не маляваў. Ён не апускаўся, не прыніжаўся да гэтага, не рабіў агітак. Хоць, напэўна, мог бы, ён быў цудоўны мастак. Ён маляваў проста як Рафаэль.
ягоная графіка, асабліва маленькія ягоныя графічныя, пейзажныя рэчы, архітэктурная графіка, бясспрэчна сведчыць аб вельмі высокім прафесіяналізме. У наступнай серыі лабірынтаў мы працягнем расповед пра мастакоў, што працавалі на беларускім захадзе. Пасля ўз'яднання заходняй Беларусі з усходняй гэтыя творцы непрыкметна для іншых працягвалі сваю працу на ніве мастацтва. Адным з такіх яскравых прыкладаў з'яўляецца творчасць Міхася Сеўрука, які жыў і маляваў у Нясвіжы.